Добрый вечер, сябры. Сёння мы пачынаем новую праграму, якая, спадзяемся, зацікавіць і старэйшых, і моладзь. Старэйшых, таму што чалавек заўсёды настальгічна звязаны са сваім мінулым. Вярнуцца на 20-30 гадоў назад, убачыць калі не сябе, дык сваіх равеснікаў маладымі рэдкая магчымасць. Ну а моладзі, напэўна, цікава будзе зірнуць на сваіх бацькоў, на сваіх бабуль і дзядуль у тыя часы, калі яны былі равеснікамі іх сённяшніх. Карацей, мы открываем для вас наши киноархивы. Гэта наша фільматэка. Тут захоўваецца десяткі кіламетраў кінастужкі, адзнятых маімі калегамі, старэйшымі, маладзейшымі ў розных куточках Берасцейшчыны. Самыя першыя матэрыялы датаваны 1964 годам. І фільм, фрагменты з якога мы вам сёння пакажам, зняты таксама ў 1964 годзе. Ён расказвае пра школу-інтэрнат у Брэсце, якая месцілася на вуліцы Трышынскай. Зрэшты, фільм так і называецца «Брэст, Трышынская, 20». Раніцою спіцца асабліва соладка, і сняцца самыя цудоўныя, самыя неверагодныя сны. Эх, разбудзілі на самым цікавым. Галоўнае не забыць, заўтра дагледжу. Ну а з апетытам праблем у нас не бывае ніколі, асабліва пасля фіззарадкі. Мы любім дапамагаць нашым паварам. Цэлы гэты тыдзень наш клас дзежурны. Клопату хапае. Паспрабуйце адно накарміць 370 чалавек. Пасля сняданку, як і ў любой школе, заняткі. У старшакласнікаў гісторыя. Капіталіна Андрэевна Карузіна расказвае пра французскую рэвалюцыю. А тут гаспадарыць чараўніца хімія. Эвеліна Рыгораўна Катовіч заўсёды так захапляльна вядзе ўрокі, што хімію ўжо захапіліся многія. З дапамогай настаўніцы Віця Захараў сканструяваў прыбор для атрымання сінтэтычнай салянай кіслаты і атрымаў спецыяльны прыз на рэспубліканскай алімпіядзе. Высока быў ацэнены прыбор для вызначэння электраправоднасці рэчываў, які сканструяваў Толя Азімка. Кожнага сваё захапленне. Нашы радыёаматары ўпэўнены, што няма нічога цікавей за радыётэхніку,
Алексей Жукаў нават сабраў свой прыёмнік «Альбатрос». Нездарма ён гаспадар школьнага радыёвузла. А Володя Хіўсакоў адначасна і рэдактар, і дыктар. Ягоны голас мы чуем кожны дзень. Мы ўсё вучымся рабіць самі. І хай сабе слясарная справа не стане прафесіяй кожнага, мужчына павінен умець абыходзіцца і з малатком, і з напільнікам, і з нажоўкай. На тое ён і мужчына. Ну а англійскай мовай у нашай школе валодаюць усе. Вывучаць мы яе пачынаем з 2 класа. Кожны чацвер ад самага пад'ёма вся школа размаўляе па-англійску. Нават лялечны тэатр у нас англамоўны. Гэта вельмі дапамагае вучобе. Цяжка ўявіць наша жыццё без спорту. Баскетбол – адна з самых любімых гульняў. Тут у нас ажно 15 спартсменаў-разраднікаў. А Женя Волошчык, Тамара Мяніяйлава, Оля Мельнік і Галя Апекунова выступае за зборную каманду вобласці. Сёлета наша школа юбіляр. Ёй спаўняецца 5 гадоў. На свята прыйшлі шэфы і прынеслі цэлую гару падарункаў. Асабліва ўзрадаваліся ўсе 2 фотаапаратам. Цяпер мы зможам весці фоталетапіс сваёй школы. Ганарыцца нам ёсць чым. Нездарма сакратар гаркама камсамола Тамара Суворова вручыла лепшым вучням пахвальныя лісты. Сярод іх Ніна Юруць, Жэня Іванюк, Іра Чарнова. Мы будзем берагчы і шанаваць свой сцяг. Сімвал нашага адзінства і нашай дружбы. Сімвал нашай школы, якая стала для нас родным домам. Хто яны і дзе яны цяпер, героі нашага фільма? Адгукніцеся з таго ўжо далёкага 1964 года. Адгукніцеся са свайго юнацтва, са сваёй школьнай сябрыны. Мы будзем радыя вам.